День добрый, панове! Вёска Лоск. Воложенский район, Минская область, былое Великое княство Литовское, а сёння Республика Беларусь. Ну дык што, паважанае панства, заглянем у гэтую вёсачку Лоск. Вось гэтая вёсачка Лоск, паважанае панства, яна узгадваецца ў спісе рускіх гарадоў далёкіх і блізкіх яшчэ ў 14 стагоддзі пад назовай горад Лошаск. Во. І навукоўцы сцвярджаюць, што назова гэтага паселішча вось Лошаск, а пазней Лоск, паходзіць ад слова лашчына. Значыцца, гэта плоская нізіна. І я з імі цалкам згодны. Бо Лоск і сёння знаходзіцца вось у лашчынцы, у такой плоскай нізіне. І навукоўцы, паважанае панства, вось тут пакапаліся на мясцовых гародах вось у дзядуль і бабуль і знайшлі там, акрамя вось прашлагодняй бульбы, яшчэ і шмат розных старажытных цікавых рэчаў колішніх. І даследаваўшы гэтыя рэчы, яны сказалі, што людзі ў Лоску тут жылі яшчэ аж у 11 стагоддзі. А я вам скажу, можа, яшчэ і раней, бо тут у Лоску мне распавялі адно такое вельмі цікавае паданне. А было, кажуць, паважанае панства, гэта вельмі даўно. Ну, яшчэ калі вось на Палесе у самага старога дуба пра-пра-пра-дзядуля жалудом быў. А можа, яшчэ раней. Дык расказваю, што жыў тут колісь вось у Лоску князь. Жыў, гэта значыць, тут князь, ну і вырашыў он будаваць тут сабе замак. І не драўляны замак, а з валуноў, што вакол тут параскіданыя. Ну, сабралі валуны ўсе наваколлі, а тых валуноў і на палову замка не хапае. Дык тады князь выдаў такі загад, што кожны, хто праязджае праз Лоск, павінен на возе весці не менш за пуд валуноў, каменю, карацей. Ну, а той, хто пешшу праз Лоск ідзе, дык як замест пропуска павінен несці хоць адзін каменьчык. А калі назбіралі каменю, панове, шмат, то пачалі замак гэты будаваць тут. І замак пачалі будаваць так. Цямнейшыя камяні клалі з самага нізу, ось шырыўся, а даверху святлейшыя. Такім, а на самым верху паклалі камяней з чырвоным адценкам. Ну і калі вось замак пабудавалі, пайшоў якраз дождж. Ливень пачаў ліць такі. І гэты ливень змыў вось са сцен усю гліну, пясок. І замак, панове, зазяў чырвоным святлом у белых промнях сонца. І так вось і стаяў гэты замак, зяючы гэтым чырвоным святлом у любое надвор'е, вось здзіўляючы гасцей і пужаючы варагоў.
І жив князь у замку, вельми щасливо, і народом своїм керував, і народ вельми радувався керуванню князя, і народ був веселий і щасливий. Але був у князя ось конюх, якому не подобалося все гэта, і він сам захотів стати князем і керувати людьми тут усіми. І він увайшов у змову з ворогами князя, отчинив ночью им вороты замка, уварвалися вороги у замок і забили і князя, і слуг ягоны. І ось той конюх став жить у замку і править людьми усіми. І ось ад ягонага уладарства пачалі мучыцца людзі вось на зямлі гэтай. Цяжка людям жить на землі стало, і пачалі яны Богу молиться, каб ён выратаў іх ад гора такога. І пачулі молитву анёлы, і понеслі гэтую просьбу да пана Бога. І пачуў пан Бог такія словы, кажа: не веру, быць не можа, каб на маёй любай зямельцы беларускай гора такое рабілася. Дайце я сам гляну. Взяў ён і раскрыў руками хмары, глянуў униз і аж жахнуўся, і сказаў: гора тым, хто людзям зло такое робіць. І як грымнула маланка з неба, як ударила тут у замак гэты лоскі, і паляцелі камені і валуны, і пакаціліся яны кожны на тое месца, адкуль прынесены сюды быў. І тады пачаў маліцца той, значыцца, конюх, прасіць у людзей міласці, але моцны гнеў быў і людскі, і Божий. Вось такое, панове, паданне. Багата зямля наша беларуская на паданне розныя. Ну, а што да замка, то ён і сапраўды быў у лоску. І стаяў ён вось тут, на гэтай гары. Ну, праўда, ён быў не каменны, не з валуноў, а замак быў драўляны. І навукоўцы, гісторыкі кажуць, што ён быў пабудаваны ў 14 стагоддзі і праіснаваў аж да 18 стагоддзя. Па інвентары 1621 году замак гэты вось лоскі меў аж 10 трох'ярусных вежаў і одну двух'ярусную вежу-браму, што зачынялася воротамі, значыцца, і кратай ерсай. А зверху замка была галерэя з байніцамі, а пасяред замку стаялі два двухпавярховыя палацы. І ўвесь лоскі замак быў абнесены земляным валам і вадзяным ровам. І ўладары ў 15 стагоддзі ў гэтым лоскім замку такі быў Фёдор Карыбутавіч разам са сваёй жонкай княгіняй Настасяй. І ў іх, значыцца, нарадзілася дачушка Ганулька. Ну і калі Ганулька вырасла гэтая, то, магчыма, нават вось тут, у лоску, ў лоскім замку, на балі, яна пазнаёмілася з будучым маршалкам Вялікага княства літоўскага Пятром Мантыгірдавічам. Ну і яны, значыцца, пакахаліся і пабраліся шлюбам. І вось тут, на вяселлі Пятру і Ганне, і быў падараваны лоскі замак разам з усімі навакольнымі тут землямі. Пятро з Ганнай вельмі моцна кахалі адзін аднаго, цешыліся адзін з другім, але вось Бог не даў ім такога шчасця цешыцца доўга, значыцца, разам, і забраў Пятра. Пятро памёр вельмі маладым. Ну і Ганна вось вельмі смуткавала і вырашыла, што яна вось тут у лоску ў памяць аб Пятру пабудуе касцёл. І ў 1489 годзе Ганна будуе ў лоску касцёл, надае яму фундуш, сюды прыязджае з Вільні біскуп Табар і асвячае касцёл у гонар святых Пятра і Ганны. Касцёл паважаны ў лоску і сёння ёсць. Вось гэты драўляны, і магчыма, што ён пастаўлены на тым жа конешнім месцы, дзе паставіла Ганна. Ну, але гэты вось касцёл быў пастаўлены тут за польскім часам у 1930 годзе. І касцёл гэты завецца не касцёл Пятра і Ганны, а касцёл сэрца Езуса. Вось гэты касцёл у лоску драўляны лічыцца помнікам драўлянага дойлідства. І было б добра, калі б гэты помнік вось узялі і адратавалі, і каталікі б тут маглі памаліцца пану Езусу.
княгиню Ганну Карыбутаўну, вось, значыцца, якая заснавала тут першы парафіяльны касцёл, усе звалі княгіня Ганна Лоская. Ну і вось дзяцей сваіх Бог не даў, і таму вось княгіня Ганна Лоская, вось Лоск перапісала на пляменніка свайго мужа Пятра, якого таксама звалі Пятро Монтегірдавіч, па мянушцы Белы. І вось гэты Пятро Монтегірдавіч Белы, ён быў троцкі ваявода і маршалак Вялікага княства Літоўскага. У Пятра Белага, значыцца, быў сын Ян і дачка Соф'я. Ну і Пятро, вось, значыцца, Монтегірдавіч, он памёр у 1497 годзе. І Лоск стаў уласнасцю сына Яна. Але Ян Пятрович пакіраваў тут усяго такі 3 гады, бо ў 1500 годзе адбылася бітва на речцы Вядроша. І вось гэтая бітва, яна ўпісалася вось чорным днём у гісторыі Вялікага княства Літоўскага, вось у гісторыі Беларусі. Падчас гэтай бітвы на Вядрошы маскоўскае войска, ну, значыцца, можна сказаць, што ушчэнт разбіла войска Вялікага княства Літоўскага. І тады падчас гэтай бітвы і загінуў Ян Пятрович. І падчас гэтай бітвы шмат хто з нашых князёў беларускіх патрапіў у маскоўскі палон. І вельмі шмат загінула там нашых хлапцоў, баронячы інтарэсы айчыны. Ян Монтегірдавіч загінуў на гэтай вайне, і Лоск вось паправ перайшоў да ягонай роднай сястры Соф'і. А Соф'я была тады замужам за Станіславам Кішкам, які быў гетманам. І вось так Лоск трапляе да роду Кішкаў, пры якіх набывае сусветную вядомасць. Пры Кішках Лоск становіцца мястэчкам. І тут, у гэтым мястэчку, у 16 стагоддзі, Кішкі, значыцца, будуюць праваслаўную царкву святого Мікалая і манастыр. І царква, і касцёл паважаныя тут існуюць вось і па сённяшні дзень. Праўда, вось царкве праваслаўнай пашанцавала больш, чым касцёлу. Царква сёння дзейнічае, і гэта царква ніколі не зачынялася. І вось гэта царква пабудаваная на колішнім месцы. Тут вось калісьці былі старажытныя могілкі. Гэту царкву пабудавалі ў 1856 годзе з бутавага каменю. Вось. Ну і царкву пабудавалі ў псеўдарускім стылі і асвяцілі яе у гонар святога Георгія Пабеданосца.
Пад гарою, на якой стаіць царква, знаходзіцца вось цудадзейная крынічка. І гэтая крынічка пачынае біць яшчэ ў царкве пад алтаром. І здаўна людзі вось сюды ў Лоск прыязджалі за гэтаю гаючаю вадою. І не так даўно вось тут ля крынічкі пабудавалі купель, каб людзі, прыехаўшы сюды, змаглі прачытаць малітву і акунуцца ў гэтай святой вадзе і ісцэліцца, як целесна, так і духоўна. І шляхтичі кішки побажані, не вельми шмат ось робить для розвиття Лоска. У другой полові 16 стагоддзя уладаром Лоска становиться Ян Станіславович Кішка. Гэта був вельми, кажуть, багатий чоловік. У його було 400 маёнткаў, больш за 70 гарадоў і мястэчак. І вось уявіце, з усіх гэтых 70 гарадоў і мястэчак для сваёй галоўнай рэзідэнцыі Ян Кішка абірае менавіта вось Лоск. І жыве тут у сваім лоскім замку. Ян Кішка, ён вызнаваў арыянства. Вось і ва ўсіх сваіх гарадах і мястэчках ён пачаў пашыраць гэтую рэлігійную плынь. Ян Кішка Лоск робіць цэнтрам рэфарматарскай думкі на Беларусі. Ян Кішка у Лоскім замку заснаваў друкарню і запрасіў сюды у Лоск на працу вядомага дзеяча рэфармацыі Сымона Буднага. Ян Кішка Буднага робіць ідэйным кіраўніком Лоскай друкарні і дае яму поўную свабоду выказваць свае думкі ў тых кнігах, якія выходзяць вось тут у Лоску. І ў 1574 годзе вось тут у Лоску выйшаў адзін з самых такіх значных і смелых твораў Буднага. Гэта новы запавет. Новы запавет выйшаў з прадмоваю, каментарыямі, з заўвагамі. І гэты новы запавет стаў першай у сусветнай літаратуры спробай крытыкі евангельскіх кніг. Пасля выхаду ў свет новага запавета Сымона Буднага імя беларуса Сымона Буднага становіцца папулярным ва ўсёй заходняй Еўропе. Філосафы Англіі, Францыі, Германіі імкнуцца пазнаёміцца з беларусам Сымонам Будным, каб пачуць ягоную думку па тым ці іншым пытанні, і прысылаюць вось сваіх людзей з лістамі да яго вось сюды у Лоск. А ў 1576 годзе Сымон Будны у Лоску выдае свой найважнейшы трактат аб асноўных артыкулах хрысціянскай веры. А праз 5 гадоў пасля гэтага трактата ён вось тут, у Лоску, у такую вось зіму снежную, марозную, як зараз, збірае пратэстанцкі сінод усяго Вялікага княства Літоўскага. Разам з рэлігійнымі поглядамі вось з Лоска распаўсюджваюцца і перадавыя погляды на светскае жыццё. Сымон Будны патрабуе усеагульнай адукацыі і менавіта на беларускай мове. Ён кажа, што гэта павінна абудзіць нацыянальную свядомасць народа. Але ўсе вось гэтыя дзеянні лоскага вольнадумца сталі не падабацца афіцыйнай царкве. І вось Сымон Будны трапляе пад моцны ціск. І
Яму не може дапамагчы нават такі магутны чалавек, як Ян Кішка. Кнігі Сымона Буднага пачынаюць знішчаць. І вось нават праз 200 гадоў пасля смерці беларускага светніка езуіты ўсё шкадавалі, што не змаглі знішчыць усе ягоныя творы. І некаторыя з іх дайшлі да нашых дзён. Ну, з цягам часу у магнатаў Кішка да лоска згубілася ўся цікаўнасць, і яны лоск падаравалі Віленскаму кафедральнаму сабору. Ну, а пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай лоск увайшоў у склад расійскай імперіі. І вось расійскія ўлады, каб у лоску нічога не нагадвала аб былой велічы, даюць загад лоскі замак за непатрэбнасцю знішчыць. Вось тут, панове, на гэтай гары стаяў лоскі замак. Тут у гэтым замку жылі нашыя князі. І тут, вось на гэтай гары у замку, друкаваў свае кнігі наш беларускі асветнік Сымон Будны. Ну вось, панове, мы пабывалі ў адным з цэнтраў сярэднявечнага беларускага друкарства, дзе друкаваліся колішнія старажытныя кнігі. А ў тых старажытных кнігах, панове, між іншым гаворыцца, што не будь хворы, будь да добра скоры. Не спі даўжэнька, а ўставай раненька. А хто рана ўстае, таму Бог дае. Ну, на Бога, канешне, спадзявайцеся, але і самі не губляйцеся. Поспехаў вам, паважаныя, і да пабачэння.